Якую памылку зрабіў Лукашенко, чым адзначыліся яго дзейныя і былыя сілавікі, а таксама хто просіць дапамогі ў беларускіх уладаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Скончыўся візіт Лукашэнкі ў Паўночную Карэю. За апошні дзень ён паспеў у якасці падарунка уручыць Кім Чен Ыну бутэльку гарэлкі і беларускі аўтамат, а таксама слуцкі пояс. Прычым тут Лукашенко паказаў сябе як гісторыка і моцна аблажаўся. Паводле яго беларусы выраблялі такія паясы ў сярэднявечча, што з'яўляецца не проста няпраўдай, а грубай памылкай. Насамрэч, у Беларусі паясы вырабляліся з 18 стагоддзя, то бок у часы Рэчы Паспалітай. Кіраўнік Паўночнай Карэі у сваю чаргу уручыў госцю шаблю і вялікую вазу з яго партрэтам у зімовай вайсковай форме. Ну і акрамя таго, Лукашенко, які вечна незадаволены беларусамі, пахваліў паўночнакарэйскі народ, назваўшы яго працавітым і дысцыплінаваным. Ён паабяцаў, што цяпер адносіны Беларусі і Паўночнай Карэі пераходзяць на новы ўзровень. Адметна, што Лукашенко фактычна прызнаў, што раней, пакуль ён балансаваў паміж Захадам і Крамлём, ніякая КНДР яму не была патрэбная, але ж цяпер іншыя часы, і яму ўжо падыходзяць нават такія сябры. Мы действительно не имели тесного сотрудничества, в основном по нашей вине, но я искренне рад отметить, что взаимодействие между нами в настоящий момент значительно активизировалось. Затым жа Лукашенко і Кім Чен Ын заключылі дамову аб сяброўстве і супрацоўніцтве, у якой падкрэслілі, цытата: «Мы выступаем супраць неправамернага ціску на Беларусь з боку Захаду». Ну а пасля ўсіх гэтых цырымоній Лукашэнку звадзілі на канцэрт, на якім паўночнакарэйскія зоркі выканалі беларускія песні. Прычым гучала як купалінка, так і гімны лукашэнкаўцаў кшталту напісанай у 20-м годзе песні пад назвай «Любімую не аддаюць». Ну а праважалі Лукашэнку з тым жа неверагодным пафасам, як і сустракалі. Проста пад самалёт нагналі вайскоўцаў з аркестрам і некалькі соцень так званых звычайных карэйцаў, ад чаго Лукашенко падобна адчуў сябе рок-зоркай. Губернатар Гродзенскай вобласці і міліцэйскі генерал Юрый Караеў зладзіў камедыю. Ён праехаў з інспекцыяй па гаспадарках вобласці і даў загад разабрацца з камянямі на палях. Але ж усіх насмяшыла фота чыноўніка. Спачатку прапагандысты выклалі вось гэты здымак, дзе добра бачна, што Караеў займаецца паказухай для фота, пакуль яго світа проста стаіць і чакае. Але ж пазней фота замянілі на іншае, з якога прыбралі іншых чыноўнікаў, каб не дыскрэдытаваць іх бяздзейнасцю руплівага генерала. Сталі вядомыя страшныя навіны. Палітвязень Сцяпан Латыпаў ужо ў трэці раз здзейсніў спробу самагубства ў зняволенні. У ліпені 2025 года жыхара плошчы Перамен перавялі з магілёўскай турмы нумар 4 ў калонію нумар 22, таксама вядомую як Воўчыя норы. Там Сцяпана адразу змясцілі ў ШИЗА, а затым кінулі яго ў ПКТ. Вядома, што падчас утрымання ў турме Латыпаў прасіў змясціць яго ў адзіночную камеру, а таксама яго трымалі ў дрэнных умовах. У камеры не было нават розеткі, а кіпень давалі двойчы на дзень. Прыкладна ў верасні 25-го года Сцяпана зноў перавялі ў турму. Сам ён нібы казаў, што не бачыць сэнсу жыцця і не вытрымае яшчэ аднаго тэрміну ў турэмным рэжыме. Беларускія ўлады прынялі дзіўнае рашэнне. Яны ліквідавалі фонд з назвай «Кіндэрвіта», які дапамагаў дзецям з анкалагічнымі захворваннямі. Такое рашэнне прыняла калегія галоўнага ўпраўлення юстыцыі Мінгарвыканкама. Але што стала прычынай, невядома, і супрацоўнікі фонда кажуць, што закрыццё стала для іх поўнай нечаканасцю. Афіцыйная фармулёўка чыноўнікаў гучыць наступным чынам. У сувязі з ажыццяўленнем дзейнасці, якая не адпавядае мэтам і прадмету дзейнасці, пазначаным у статуце. Журналіст партала «Онлайнер» вырашыў праясніць сітуацыю і звярнуўся ў тое самае галоўнае ўпраўленне юстыцыі, аднак каментаваць сітуацыю з фондам у ведамстве проста адмовіліся.
Беларуская міліцыя услед за вайскоўцамі таксама пачала раптоўную праверку і зладзіла яшчэ адны вучэнні. Прычым усё робіцца максімальна сур'ёзна, з удзелам міністра ўнутраных спраў Івана Кубракова і яго намесніка Мікалая Карпянкова. Першая фаза гэтых вучэнняў праходзіць у Брэсцкай вобласці, і па словах Кубракова такім чынам праводзіцца работа над памылкамі 5гадовай даўніны. Цытата: «Усе выдатна памятаюць сітуацыю 2020 года і якія былі праблемы ў вобласці, у тым ліку ва ўзаемадзеянні паміж дзяржаўнымі органамі». Канец цытаты. Як не дзіўна, але ж міністр прызнаў, што і цяпер, закруціўшы усе гайкі, якія толькі магчыма, улады працягваюць не давяраць свайму народу і чакаюць новых пратэстаў. Таму цяпер сілавікі адпрацоўвалі свае дзеянні пры захопе гандлёвага цэнтра, блакаванні вуліцы ў горадзе і масавых беспарадках. Акрамя таго, Кубракоў зноў папалохаў грамадзян. Па яго словах, у 2020 годзе сілавікі выкарысталі толькі траціну сваіх магчымасцяў, і ў выпадку новых хваляванняў міліцыя адкажа на іх рашучымі дзеяннямі. Міністр адкрыта кажа, што калі нехта дзёрнецца на супрацоўніка міліцыі, то будзе адразу забіты. Сенсацыйную знаходку зрабілі ў Нідерландах. Там заяўляюць, што адшукалі парэшткі мушкецёра Д'Артаньяна. У адной з цэркваў у нідерландскім горадзе Маастрыхт знайшлі шкілет, які, як мяркуецца, належыць знакамітаму французскаму мушкецёру Шарлю де Бацу де Кастальмору Д'Артаньяну, які стаў прататыпам для героя рамана Александра Дюма. Рэальны Д'Артаньян быў правай рукой і асабістым ахоўнікам караля Людовіка XIV, які кіраваў у 17-18 стагоддзях. Было вядома, што Д'Артаньян загінуў у 1673 годзе падчас аблогі Маастрыхта французскімі войскамі, але што стала з яго целам, ніхто не ведаў. Цяпер яго, як мяркуецца, выпадкова адшукалі падчас рэстаўрацыі адной з цэркваў горада. Паведамляецца, што ў магіле ляжала французская манета, а ў вобласці грудной клеткі былі выяўленыя фрагменты мушкетнай кулі. Дарэчы, калі вы не ведалі, то усе трое мушкецёраў мелі рэальных прататыпаў, чый лёс склаўся вельмі па-рознаму. Так, сапраўдны Атос загінуў адносна малады. Ён быў забіты на дуэлі ў Парыжы. Рэальны Партос пасля службы вярнуўся на сваю малую радзіму ў правінцыю, дзе працаваў у судзе. Ён дажыў да старасці і мірна сканаў. А вось сапраўдны Араміс быў такім жа набожным, як і ў кнізе. Ён меў званне свецкага абата, але пры гэтым быў жанаты і завёў ажно 3 дзяцей. Ён таксама пражыў доўга і ў адрозненне ад кніжнага героя ні ў якіх палітычных гульнях не ўдзельнічаў. Маці беларуса, які ваяваў за расіян супраць Украіны і быў пасля арыштаваны ў Беларусі, просіць дапамогі ў Лукашэнкі. Пра лёс ураджэнца Рудзінска Максіма Зязюльчыка стала вядома ў мінулым годзе. Ён вырашыў паваяваць на баку акупантаў і запісаўся ў ПВК «Рэдут», але хутка трапіў у палон да украінцаў, і там ён расказваў, што нібыта працаваў на КДБ і збіраў разведавальную інфармацыю для Мінска. Падчас чарговага абмену палоннымі Зязюльчыка аддалі расіянам. Няўдачлівы акупант вярнуўся ў Беларусь, дзе хутка быў арыштаваны і асуджаны на закрытым працэсе. Цяпер жа яго маці Алла Рысевец запісала відэазварот да Александра Лукашэнкі, у якім просіць аб справядлівасці і фактычна спрабуе дамагчыся для сына магчымасці падаць прашэнне аб памілаванні. У звароце яна таксама ўпершыню публічна называе прысуд. Паводле яе слоў, Максіму Зязюльчыку далі 7 гадоў узмоцненага рэжыму па артыкуле аб здрадзе дзяржаве. Акрамя таго, маці гэтага героя скардзіцца, што ў калоніі яе сына штучна зрабілі злосным парушальнікам, пазбавілі часткі належных умоў утрымання, а за спробы накіраваць хадайніцтва на імя Лукашэнкі адпраўлялі ў ШІЗА. Праўда, раней жанчына ўжо звярталася да Лукашэнкі з просьбай памілаваць яе сына, але ж тыя звароты ўлады праігнаравалі. Яшчэ адна вёска будучыні імкліва каціцца ў мінулае. Жыхарка Ціхініча ў Рагачоўскага раёна таксама запісала зварот да Лукашэнкі і нагадала, што ён абяцаў зрабіць з яе населенага пункта вёску будучыні. Але ж у рэальнасці ў тых Ціхінічах і па сёння няма нават самых элементарных рэчаў, кшталту аўтобусаў да раённага цэнтра. Цяпер жанчына просіць усіх максімальна рэпосціць яе зварот, каб ён дакладна дайшоў да Лукашэнкі. Ёсць і адносна добрыя навіны.
Былі вызваленыя арыштаваныя па справе кнігароў Алесь Яўдаха і Вацлаў Богданович, але ў якім яны статусе абвінавачаныя ці сведкі, пакуль інфармацыі няма. Вядома, што Яўдаху утрымлівалі ў СІЗО КДБ, а Богдановича ў ізалятары часовага ўтрымання. На жаль, за кратамі працягваюць знаходзіцца выдавец Зміцер Колас і дачка Вацлава Богдановича Вікторыя. Беларуска везла ў Польшчу прыгожы сувенір, які можа каштаваць ёй свабоды. Жанчына ўзяла з сабой у паездку каралавы рыф вагою ў 1,5 кілаграмы, а па міжнародных законах вазіць такое праз мяжу можна толькі маючы спецыяльны дазвол. Такіх дакументаў жанчына не мела і нават не ведала, што яны патрэбныя. У выніку на беларуску завялі крымінальную справу за парушэнне заканадаўства аб ахове прыроды, і цяпер ёй можа пагражаць ад 3 месяцаў і да 5 гадоў зняволення. Беларускія пенсіянеры працягваюць верыць дзікім казкам аферыстаў. Цяпер 74-гадовага жыхара Мінска запалохалі званкамі нібыта ад міліцыі і КДБ і пераканалі задэклараваць усе яго накапленні. Прычым адметна, што мужчына пра ўсё гэта расказаў сваёй жонцы, але ж яна таксама паверыла. І ў выніку замест міліцыі сямейная пара пайшла ў банк, забрала там свае 130 000 беларускіх рублёў і аддала ўсе грошы кур'еру ашуканцаў. Пазней таго кур'ера ўсё ж затрымала міліцыя, але было ўжо позна і вярнуць грошы пенсіянераў не атрымалася. Іх перадалі далей па злачынным ланцужку. Лукашэнкаўцы адкрылі ў Віцебску дзіўную установу пад назвай «Акадэмія жаночага шчасця». Ініцыятар усяго гэтага праўладны саюз жанчын на чале з прапагандысткай Вольгай Шпілеўскай. Па задуме гэтая акадэмія будзе праводзіць мерапрыемствы, дзе маладыя людзі ўзростам ад 25 і да 35 гадоў могуць знайсці сабе пару. Першая імпрэза з танцамі ўжо прайшла і больш нагадывала школьны ранішнік, чым нешта цікавае для сучаснай моладзі. Прычым па сумнай традыцыі ў гэтую акадэмію сагналі бюджэтнікаў. Жанчын прадстаўлялі медыкі з мясцовых бальніц, а мужчын ратавальнікі з МНС. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.